Супрацоўнікі галоўнага ўпраўлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй затрымалі чорных рыэлтараў, якія рознымі спосабамі пазбаўлялі няўдалых грамадзян нерухомасці. Пакуль па крымінальнай справе праходзіць 5 чалавек, 4 мужчын і жанчына, у апошняй, дарэчы, 5 дзяцей. Усе фігуранты, як мяркуюць праваахоўнікі, звёны аднаго ланцуга. Яны займаліся на тэрыторыі абласнога цэнтра махлярствам, падробкай дакументаў і незаконным утрыманнем людзей. Находзілі адзінокіх і злоўжываючых спіртным уладальнікаў нерухомасці, уваходзілі ў давер і адбіралі ў іх кватэры, каб потым прадаць жыллё і атрымаць грошы. Сотрудниками управления по борьбе с организованной преступностью и коррупцией по Гомельской области была задержана преступная группа, состоящая из лиц национальности рома, которые мошенническим путем завладевали квартирами жителей города Гомеля. Сотрудниками УБОП целенаправленно проводится работа в данном направлении. В прошлом году была осуждена организованная преступная группа, состоящая из 5 человек, по статье «Мошенничество в особо крупном размере», совершенное в составе организованной преступной группы, всего возбуждено порядка 15 уголовных дел.